Арыштаваная ўжо сямёрка кандыдатаў на прэзідэнцтва на ўдзел у прэзідэнцкіх выбарах. Апошні з кандыдатаў затрыманы з фармулёўкай, я зацытую, у сувязі з дзеяннямі, якія ставяць пад пагрозу незалежнасць, суверэнітэт і самавызначэнне. Тут прапушчу кавалак тэксту. Атрыманнем фінансавання ад замежных дзяржаваў з мэтай здзяйснення тэрарыстычных актаў і дэстабілізацыі сітуацыі. Нічога не нагадвае. Але не, гаворка не пра Беларусь, гэта Нікарагуа, але тое, што ўжо нейкія паралелі ў галовах людзей узнікаюць, само па сабе сімптаматычна. Вітаю вас у нашай стрымавай нядзельнай студыі. Для вас тут працую я, Ігор Кулей. У наступную гадзіну вы даведаецеся. Апошнія навіны з-за акіяну. Вашынгтон на тыдзень стаўся цэнтрам беларускай вонкавай палітыкі. Представители белорусов никогда не принимали в США на таком высоком уровне. И это говорит только о том, как вопрос Беларуси интересен США, как они хотят нам помочь. Як гэтую паездку бачыць амерыканскі бок? Размова з амбасадаркай США ў Беларусі. Мы маем тут, у Вашынгтоне, найвышэйшы ўзровень падтрымання тых, хто працуе для беларускай будучыні. І магчымасць пачуць наўпрост ад спадарыні Ціханаўскай. Сергей Пацасонны у жывым эфіры падвядзе вынікі візіту каманды Ціханаўскай у сталіцу ЗША і распавядзе пра далейшыя планы. На гэтым тыдні Нью-Йорк, Лос-Анджелес і Сан-Францыска. Дыктатарскі рэжым працуе таталітарна. Чым абернецца зачыстка грамадзянскай супольнасці для беларусаў? Усе мы разумеем, што уступілі ў перыяд, калі нелёгка, калі балюча, калі кожны дзень адмоўныя, негатыўныя, страшныя, часам проста жахлівыя навіны. Абнуліцца ці зысці па-казахску? Рэжым прапануе новую канстытуцыю для Беларусі. Адной з такіх ягоных мараў, унутраных матывацый, гэта ўсё ж такі зрабіць свайго сына, перш за ўсё мы маем на ўвазе Мікалая прэзідэнтам. Ці ёсць нейкая альтэрнатыва для такога плану? Але спачатку перанесемся за акіян, дзе ў Новым Йорку знаходзіцца наш карэспандэнт Сергей Пацасонны, які падсумуе для вас вынікі гэтага тыдня візіту ў Вашынгтон каманды Святланы Ціханаўскай, таксама распавядзе пра планы на наступны тыдзень, таму што да канца месяца сябры офісу Святланы Ціханаўскай будуць працаваць у Злучаных Штатах. Перадаю голас Сергею. Завершыўся спадарства-тыднёвы візіт Святланы Ціханаўскай у Вашынгтон, і Святлана Ціханаўская разам з камандай напярэдадні прыбыла ў Нью-Йорк, дзе ўжо распачатая праца, дзе ўжо адбываюцца вельмі важныя сустрэчы. Першы дзень у суботу Святлана Ціханаўская дала вялікія інтэрв'ю для такіх выданняў, як Нью-Йоркер, гэта штотыднёвы часопіс грамадска-палітычнага характару з ліберальным ухілам і шырокім спектрам тэмаў. Гэта таксама навінная інтэрнэт-медыа кампанія BuzzFeed, міжнародны медыапартал, і тэлеканал RTVI, гэта прыватнае тэлебачанне міжнароднае з рускай мовай вяшчання, якое вяшчае ў Ізраілі, Нямецчыне і ЗША. Не транслюецца ў Расіі, але ў Расіі яго таксама спадарства можна глядзець праз інтэрнэт. Ужо сёння раніцай Святлана Ціханаўская прыбыла ў беларускую аўтакефальную царкву на Брукліне, дзе сабраліся прадстаўнікі дыяспары, і гэтая сустрэча праходзіла ў вельмі цёплай атмасферы. Святлана Ціханаўская прамовіла па-беларуску, таксама адказвала на шэраг пытанняў. Часамі гэтыя пытанні былі дастаткова цяжкімі, не такімі простымі. Размова ішла пра санкцыі, размова ішла пра тое, як гэта паўплывае на Беларусь і жыццё беларусаў. Ну а таксама з прыемных рэчаў гэта быў абмен падарункамі. Святлана Ціханаўская падаравала кнігу «Я выходжу» пра беларускі пратэст. Такая кніга фотаздымкаў вядомая, а ў адказ таксама атрымала
Памятны залаты значак Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, які перадала сюды ў Нью-Йорк Святлане Ціхановскай старшыня Рады Івонка Сурвіла. Таксама дыяспара тут падаравала Святлане Ціхановскай крыжык. Гэта дакладная зменшаная копія крыжа Ефрасіні Полацкай. Яшчэ шэраг іншых кнігаў. Напрыканцы заспявалі «Магутны Божа», а ўжо літаральна менш чым праз гадзіну вось тут на Манхэтэне у Вагнер-парку адбудзецца сустрэча з дыяспарай Святланы Ціхановскай. Ужо ёсць першыя прадстаўнікі дыяспары, першыя беларусы ўжо збіраюцца. Я ўжо бачу тут навокал нацыянальныя сцягі, бачу пагоні, усё рыхтуецца. А 16-й гадзіне мясцовага часу мае прамовіць Святлана Ціхановская. І спадарства, гэта тое, што чакаецца тут у гэтым парку. Месца таксама не выпадковае, бо літаральна тут праз затоку можна пабачыць статую свабоды. Гэта тая свабода, да якой таксама імкнуцца і тыя, хто прыйшоў сюды, тыя, хто прыехаў са Святланай Ціхановскай разам і сама Святлана Ціхановская. Што тычыцца візіту ў Вашынгтон, то гэта вельмі высокія спатканні. Гэта, нагадаю, спатканне ў дзярждэпартаменце з дзяржсакратаром Энтані Блінкенам. Гэта таксама сустрэча ў Белым доме, перамовы з дарадцам прэзідэнта па нацыянальнай бяспецы Джэйкабам Саліванам, мноства сустрэчаў таксама з іншымі палітыкамі. І ўжо цяпер прапаную паслухаць тое, што казала пра першыя вынікі свайго візіту ў Вашынгтоне сама Святлана Ціхановская. Представители белорусов никогда не принимали в США на таком высоком уровне. И это говорит только о том, как вопрос Беларуси интересен США, как они хотят нам помочь. И сейчас важный этап, когда необходимо координировать действия. Координировать не только белорусов США, но также США и Евросоюза. Потому что только совместными усилиями мы сможем оказать достаточное давление на режим, оказать достаточную поддержку для гражданского общества Беларуси, чтобы прийти к тем изменениям, за которые мы боремся уже больше 350 дней. Возможно, складывается на Западе ощущение, что если нет массовых демонстраций, какие они видели в августе-сентябре, то никаких процессов не происходит. Поэтому с самого начала каждой встречи я рассказываю о политзаключенных, о их судьбах, о том, в каких условиях они находятся, о том, какие неправомерные суды проводятся над нашими родными, и о том, какие структуры организовываются в стране, о том, что наши рабочие организуются в рабочее движение, чтобы в какой-то момент выйти на общенациональную забастовку. Мы говорили об введении нового пакета санкций со стороны США, о координации этих санкций с Евросоюзом, с Канадой и Великобританией, чтобы усилить этот эффект от санкций и ударить по режиму и его пособникам как можно сильнее. Говорили об увеличении помощи гражданскому обществу, о том, что необходимо помогать и политзаключенным, репрессированным, тем, кто релоцируется. Говорили о средствах массовой информации, которые были абсолютно разгромлены в Беларуси, но продолжают свою работу. Им тоже необходимо оказывать помощь. И не только Тутбаю, да, Радио Свободе, но и вновь возникающим средствам массовой информации, как телеграм-каналы, YouTube-каналы, чтобы давать возможность миру о нас слышать. Потому что это стратегия режима, чтобы все уничтожить, чтобы все о нас забыли, но этого не случится. Поэтому и, конечно, говорили о том, что все виновные должны быть наказаны, и чтобы США поддержала инициативу Евросоюза по сбору фактов преступлений, о расследовании их и
США выказала уверенность в том, что они поддержат все наши начинания, все начинания Евросоюза и вместе будут дальше с белорусскими людьми. Мы встречались с Сенатом и с Верхней и Нижней палатой с представителями, и была очень теплая встреча. Очень они стойко держатся за общие ценности и готовы быть сильным голосом в Сенате США по вопросу Беларуси. И мы знаем, что образовался кокус «Друзья Беларуси в США». Это впервые случилось, и мы очень этому рады. И это значит, что Беларусь будет на повестке дня в застенках Сената. І спадарства беларускае пытанне гэта тое, што таксама яднае амерыканскіх палітыкаў незалежна ад палітычнай партыі. Пра гэта таксама ўвесь час падкрэслівалася на мностве спатканняў на высокім узроўні у Капітоліі. Таксама адбылося ўрачыстае адкрыццё кокусу сябры Беларусі. Гэта група кангрэсменаў, якія будуць займацца выключна беларускімі пытаннямі. І гэтая ўрачыстасць адбывалася ў амбасадзе Літвы. Вялікі сябар беларусаў, які вельмі шмат дапамагае, і Літве вельмі шмат гучала падзякаў за тое, што яны робяць. А адзін з кангрэсменаў, гэта Крыс Сміт, вельмі выразна казаў у сваёй прамове, што час Лукашэнкі скончыўся, што ён павінен сысці і даць магчымасць жыць беларусам. Давайте паслухаем, што ён адказаў на нашае пытанне. Я могу сказать, что ніколі позиция о Беларуси не была такой моцной. Обедзве партии, республиканцы и демократы, об'ядналіся со Святланай и народом Беларуси. Нам трэба працаваць, и мы гэта робім як мага лепш. Я лічу, что актуальными санкциями и значным рухом мы кажам, мы не жартуем, Лукашенко, твой час минул. Ты забіў зашмат людей, ты катаваў зашмат людей, и ты не будучыня. Светлана Тихановская и люди, які выступают за правы чалавека, гэта будучыня Беларусі. Мы сочым, каб межы і бяспека беларускай дзяржавы заставаліся некранутыя ў той час, як урад прыгнятае ўласны народ. Каб не прыгнятальнікі, а тыя, хто пад прыгнётам атрымалі магчымасць абіраць урад і квітнелі. Беларусы вельмі індустрыйныя людзі і маюць усе магчымасці ствараць уласны бізнес і ўсё, што могуць рабіць вольныя людзі. Святлана Тихановская некалькі разоў была ў амерыканскім сенаце, сустрэлася з прадстаўнікамі абедзвюх палітычных амерыканскіх партыяў. І тут таксама сенатары гавораць абсалютна выразна, што і рэспубліканцы, і дэмакраты па баку беларусаў у іх змаганні за незалежнасць. У нас атрымалася паразмаўляць таксама сенатаркою спадарыняй Джин Шайхін. Нашы пытанні не заўсёды былі такія простыя у тым сэнсе, што не былі лагоднымі. Хацелася пачуць канкрэтыкі, што ж будзе далей, але адказы атрымалі. Давайте таксама пачуем. Беларускі народ сам мусіць пераадолець гэты палітычны крызіс. Але я спадзяюся, што мы можам зрабіць, а Злучаныя Штаты гэта падтрымаць памкненне тых, хто прагне вызвалення ад апошняга дыктатара ў Еўропе, які супрацоўнічае з Расіяй, ужывае рэпрэсіўныя практыкі ў дачыненні да народу ва ўласнай краіне, кідае людзей у турмы, адмаўляецца пачуць жаданне вярнуць незалежныя выбары і аддаць кантроль над краінай, тады як мноства назіральнікаў сказалі, што Святлана Тихановская перамагла ў выбарах. Таму мы жадаем падтрымліваць беларусаў. Мы жадаем падтрымліваць краіны вакол Беларусі, якія таксама зацікаўленыя ў тым, каб дапамагаць людзям, якія імкнуцца да свабоды. Гэта Літва, Польшча, краіны, якія зрабіліся домам для ўцекачоў, якія пакінулі Беларусь. Home to refugees who are fleeing Belarus. Калі мы думаем, як мы можам дапамагчы, вельмі важным з другога боку з'яўляецца тое, што мы павінны інфармаваць людзей унутры краіны. Мы павінны глядзець, як мы можам падтрымаць радыё «Свабода», якія нясуць праўдзівую інфармацыю пра тое, што адбываецца. Таму што тое, што адбываецца ў Беларусі, сутыкаецца з абмежаваннем, каб трапіць да рэшты свету, на захад.
Сярод тых сустрэчаў, якія з'яўляюцца знакавымі, вельмі важнымі і сімвалічнымі, былі перамовы з былой дзяржсакратар ЗША спадарыняй Модлен Олбрайт. Гэта першая жанчына-дзяржсакратар у Злучаных Штатах, якая займала гэтую пасаду ў 97-2001 годах, якая вельмі добра вядомая сваімі станоўчымі крокамі, але вельмі добрай дыпламатыяй. Таксама са спадарыняй Модлен Олбрайт у нас атрымалася паразмаўляць. Мне дазволілі задаць толькі одно пытанне, але ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што асістэнты ўвесь час махалі, казалі, што ўсё, канец, атрымалася задаць 3. Давайте таксама паслухаем адказы. Я вельмі цешуся, што магу падтрымаць Святлану Ціханаўскую. Яна з'яўляецца сапраўдным героем, бо зрабіла па-сапраўднаму важныя рэчы ў Беларусі і для беларусаў. Яна з'яўляецца таксама сапраўдным сімвалам, аб чым важна казаць паўсюль, каб дапамагчы людзям, якія змушаныя уцякаць з краіны. Мы размаўлялі са Святланай праз Zoom раней, і я вельмі цешуся мець шанец пагаварыць з ёй асабіста і па-сапраўднаму зразумець тут у ЗША, што яна думае, і атрымаць шэраг адказаў. Я вельмі задаволеная магчымасцю пабачыцца з ёю. Я мяркую, што гэта цудоўная будучыня для людзей, якія па-сапраўднаму жадаюць праявіць сябе ў імя дэмакратыі. Як вы ведаеце, я з гэтага рэгіёну, я нараджэнка Прагі, і я бывала мноства разоў у краінах цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Усе яны прайшлі праз сваё змаганне, ім спатрэбілася немала часу да прыгоды да свабоды. І пры сусветным падтрыманні я вельмі за гэта перажываю, мяркую, што беларусы ўжо шмат зрабілі розных рэчаў, паказалі сваю прагу да свабоды, каб мець свой голас. І Святлана дапамагае ў гэтым. Я лічу, што ўсё мусіць быць пераадоленае. Мяркую, што часам крызіс узмацняе людзей, якія жадаюць пераменаў у сваёй краіне. Таксама быў цэлы шэраг вельмі сімвалічных і важных месцаў, у тым ліку і для беларускай гісторыі. Святлана Ціханаўская усклала кветкі каля помніка Тадэвушу Касцюшкі у Вашынгтоне, і гэта было зроблена разам з амбасадарамі Літвы і Польшчы, і таксама была на гэтай сустрэчы амбасадарка Джулі Фішер. Пасля гэтага Святлана Ціханаўская накіравалася пад помнік ахвяраў Галадамору і ахвяраў камунізму. Апроч таго, быў візіт у нацыянальныя архівы, дзе захоўваецца дэкларацыя амерыканскай незалежнасці, а таксама першая канстытуцыі. Быў візіт і ў бібліятэку Кангрэсу, дзе Святлана Ціханаўская змагла пабачыць і беларускія выданні. Гэта самы стары культурны будынак ЗША і самая вялікая па колькасці матэрыялаў бібліятэка свету. Ужо спадарства бачу, што ўсё больш і больш беларусаў збіраецца тут, у Нью-Йорку, у Вагнер-парку. Менш як праз гадзіну пачнецца гэтая сустрэча са Святланай Ціханаўскай тут, з дыяспарай. Людзей усё больш чырвона-белых сцягоў. Безумоўна, мы тут працуем, будзем сачыць, будзем спрабаваць размаўляць з людзьмі і абавязкова паказваць гэта на Белсаце. Прамова самой Святланы Ціханаўскай плануецца дзесьці праз 1,5 гадзіны. У Беларусі ўжо будзе позні вечар, наш эфір скончыцца, але яшчэ напрыканцы толькі паведамлю спадарству, што у нас атрымалася зрабіць яшчэ адно вельмі важнае эксклюзіўнае інтэрв'ю, дзе гучаць вельмі важныя выразныя сігналы у дачыненні да афіцыйнага Менску. Гэта амбасадарка ЗША ў Беларусі Джулі Фішер, наўпрост з Дзярждэпу. Пакідаю спадарства з гэтым інтэрв'ю вас, а з Манхэтэну, з Нью-Йорку для вас працуе Сергей Падсасонны. Спачатку мы прымалі спадарыню амбасадар ЗША ў Беларусі Джулі Фішер у нашай студыі, а цяпер спадарыня Джулі Фішер прымае нас вось тут у мурах дзяржаўнага дэпартаменту. Вітаю, спадарыня амбасадар. Вітаю. Прыемна пабачыцца ізноў. Дзякую, што прымаеце нас тут. Я сказаў, што вы былі ў нашай студыі, а цяпер мы тут, у Вашынгтоне. І я назіраю за тым, як вы дапамагаеце арганізаваць гэты вялікі і па-сапраўднаму гістарычны візіт для беларускай дэлегацыі ў Вашынгтоне. Чаму для вас асабіста гэта так важна?
Я лічу важным у гэтым візіце паказаць падтрыманне таго, чаго дасягнула сама Святлана Ціханаўская. Мы хочам прадэманстраваць падтрыманне ейнай працы, ейнага руху, які яна вядзе за сабою, працы каардынацыйнай рады для ўсіх тых у Беларусі, хто прагне больш дэмакратычнай будучыні. І гэты рух вельмі важны для нас у Злучаных Штатах Амерыкі. Мы прызнаём, што ключавая прычына — жаданне людзей Беларусі быць пачутымі, скіраваная на прагу правоў чалавека і базавыя свабоды, а мы падтрымліваем іх у гэтым памкненні. With regards to their human rights and their fundamental freedoms, and we are supporting them in that effort. І мы гэта бачылі на гэтых цудоўных сустрэчах. Іх вельмі шмат. Калі паглядзець на праграму, таксама гэта сустрэчы на высокім узроўні, але ж я мушу запытаць пра вынікі для беларусаў і Беларусі. Выбачайце, можна яшчэ раз? Пра вынікі. Ага, пра вынікі. Look, I think what was really important about this week and what we were able to show and to understand Я лічу тое, што па-сапраўднаму важнае ў гэтым тыдні і што мы маглі паказаць і зразумець, мы маем тут, у Вашынгтоне, найвышэйшы ўзровень падтрымання тых, хто працуе для беларускай будучыні. І магчымасць пачуць наўпрост ад спадарыні Ціханаўскай, што здарылася з грамадзянскай супольнасцю, што зроблена для незалежных медыяў, што здарылася з тымі, хто хацеў быць пачутым. Гэтага нельга замяніць нічым, апроч асабістыя сустрэчы. Гэта тое, што я адкрыла для сябе ў часе маіх візітаў у Вільню ці Варшаву, прысвечаных тым, хто не можа быць у Беларусі. Каштоўна, што яна прыехала да гэтых людзей і размаўляла з імі наўпрост, размаўляла з лідарамі Вашынгтону. Гэта было неверагодна важна. Мы мелі магчымасць абмеркаваць, што далей, які будзе далейшы рух амерыканскага падтрымання і як мы можам супрацоўнічаць з нашымі еўрапейскімі партнёрамі ў кантэксце тых далейшых крокаў. American support and how can we work with our partners in Europe as we think about those next steps. Міністр замежных справаў Уладзімір Макей заявіў, што Святлана Ціханаўская мае вакацыі на кошт амерыканскіх падаткаплатнікаў. Гэта так? Дазвольце сказаць так. Той, хто меў дачыненне да гэтага візіту на працягу гэтага складанага тыдня, скажа, які амбіцыйны ейны расклад. Ён уражвае. Ейны візіт у Вашынгтон абсалютна беспрэцэдэнтны. Каго прымалі ў Вашынгтоне? Хто прыехаў сюды? Хто з беларусаў быў з візітам у Вашынгтоне ў гэтым стагоддзі? Гэта было абсалютна выключна. І яна не ведае стому. Яна працуе з моманту, калі сонца ўстае, аж да моманту, калі яно заходзіць. Яе бароніць ейная праца на карысць людзей у Беларусі. Ці мы можам спадзявацца новых санкцыяў з боку Злучаных Штатаў? Я хочу сказаць так. Мы не анансуем санкцыю перад тым, як пастановім. Але я звярну вашу увагу на заяву, якую зрабіў Белы дом 28 траўня. У ёй наш прадстаўнік даў ясны сігнал, што прэзідэнт Байден даручыў нам працу над новым выканаўчым загадам пра пашырэнне санкцыйных спісаў, якія мы маем, дзеля таго, каб мы маглі дадаткова паўплываць на сітуацыю ў Беларусі. І гэта засталося, бо, як мы бачым, рэжым не робіць крокаў назад. А таму мы працуем над гэтым цяпер і будзем мець нешта большае для заяваў у найбліжэйшыя тыдні. Вось пра гэты новы выканаўчы загад прэзідэнта Байдена я і хацеў удакладніць. Ці гэта азначае, што новыя санкцыі можам спадзявацца ўжо да 9 жніўня? Я б не хацела наперад агучваць працу, якую мы вядзём унутры амерыканскага кіраўніцтва. Гэта важная і жорсткая праца, мы яе выконваем, але яна таксама рэгулюецца законамі. А таму мы пераходзім да кардынальных дзеянняў і спробы зразумець, як мы можам змяніць погляд людзей на сітуацыю, як можна стварыць дадатковы ціск, бо Захад паказаў дастаткова ясна сваю рэакцыю на дзеянні Лукашэнкі. Захад паказаў ясна, і мы, вядома, далі выразны адказ на зладзейскія выбары мінулым летам. Таксама на хвалю рэпрэсіяў, кірункі гэтых рэпрэсіяў, знішчэнне незалежных сродкаў масавай інфармацыі. Усё гэта вымалёўвае карціну. Я хочу звярнуць вашу увагу, што, як вы ведаеце, нашыя еўрапейскія партнёры зрабілі пэўныя рашучыя крокі, увёўшы свае санкцыі. І нам важна захаваць адзінства ў гэтым пытанні.
Ці гэта азначае, што вы далучыцеся да сектаральных эканамічных санкцыяў. Мы маем выразнае бачанне, як мы можам быць найбольш эфектыўнымі з такімі санкцыямі. Чаму прэзідэнт Байден не знайшоў часу, каб сустрэцца са Святланай Ціханаўскай? If I can, I think the right question to pose is the right. Наколькі я магу сказаць, тут, дарэчы, спытаць, я падкрэслю, наколькі выключным быў склад тых, з кім сустрэлася спадарня Ціханаўская. Гэта ейная сустрэча з дарадцам па нацыянальнай бяспецы Злучаных Штатаў, ейная сустрэча з дзяржсакратаром, таксама намеснікамі дзяржсакратара у палітычных справах і ў грамадзянскай бяспецы і дэмакратыі, дарадцам дзярждэпартаменту, небывалай колькасцю прадстаўнікоў кангрэсу, якія прысвяцілі ёй урачыстае адкрыццё беларускага кокусу. Па-сапраўднаму гэты візіт гістарычны ў плане размаху. І я заклікаю на гэта звяртаць увагу як на найважнейшае. Я пачула, як Святлана Ціханаўская сказала, гэты візіт скіраваны на вынікі. І гэта дакладна тое, чаго яна дасягнула. Але ці гэта не такі добры сігнал у кірунку Менску і Масквы, што вы можаце рабіць, што хочаце? Які знак? Гэтае спатканне з Байденам, якое не адбылося. Я мяркую, Вашынгтон паказаў выразнае падтрыманне гэтай ініцыятывы. І гэта той сігнал, які, я перакананая, Менск і Масква пачуюць. Ці вы не думаеце, што амерыканская адміністрацыя павінна быць больш жорсткай у дачыненні да афіцыйнага Менску? I believe the United States is speaking very clearly to official Minsk. Я лічу, што Злучаныя Штаты прамаўляюць да афіцыйнага Менску дастаткова выразна. Мы, на жаль, маем сапсаваны канал, бо яны анулявалі дзеянне маёй візы. І я шкадую, што мы не маем больш адкрытых шляхоў камунікацыі паміж Менскам і Вашынгтонам. І большасць нашых зносінаў адбываецца праз публічныя пераказы. Але тым не менш, я перакананая, што на гэтым тыдні мы зноў прамаўлялі ясна праз свае каналы. Александр Лукашенко апошнім часам гаворыць пра вайну, якую нібы правакуюць краіны Захаду. Пра што тут гаворка? I have found that it is best not to try to read the mind of Lukashenko. Я зразумела, што лепш не спрабаваць чытаць думкі Лукашэнкі. Я цвёрда перакананая, што для правадыра па-сапраўднаму цяжка зірнуць у люстра ды зразумець сапраўдныя прычыны гэтага палітычнага крызісу. Гэта надзвычай складана зрабіць, але куды прасцей паказваць пальцам на іншых. Ён вінаваціць каго заўгодна, толькі не сябе ў прычынах гэтага крызісу. І я лічу, што трэба зрабіць важную працу ўнутры Беларусі, каб па-сапраўднаму прааналізаваць гэтыя прычыны. Гэта памылка глядзець за межы Беларусі, каб зразумець, што адбылося летась. Гэта найперш пра людзей, якія ў Беларусі, і пра тое, што ім баліць іхная будучыня. І гэта галоўнае пытанне, на якое трэба адказаць. It is very much about the people who are inside Belarus and what it is they seek for their own future. And those are the tough questions that need to be asked. Апошняя інфармацыя, што авіялініі Иракі Airways павялічваюць колькасць рэйсаў у Беларусь. Нават яшчэ мы маем дачыненне з сапраўдным эмігранцкім крызісам на мяжы Літвы. Што вы пра гэта думаеце? What I see in this migrant crisis is one that is wholly manufactured. Наколькі я бачу, гэты міграцыйны крызіс цалкам падрыхтаваны. Кіраўнік, які выкарыстоўвае людзей, іхныя перамяшчэнні ў якасці зброі, гэта вельмі трагічна. Абсалютна трагічна для ўсіх, хто ў гэта ўцягнуты. Я мяркую, неверагодна важна, што ўсе мы працуем разам. Я б хацела сказаць выразна, што Злучаныя Штаты будуць працягваць нашу шчыльную супрацу, нашыя супольныя высілкі з Літвою. Мы будзем працаваць з еўразвязам і іншымі суседзямі, каго закрануў гэты крызіс. Але гэта ўсё пастаўлена на паток. Impacted by this crisis. But this is wholly manufactured. Ці вы бачыце рэальныя шляхі развязання гэтага крызісу уцекачоў для Літвы? Я мяркую, што мы можам зрабіць больш у нашай супрацы з Літвою, з іншымі сябрамі ў рэгіёне і гэтак далей. Лічу, што можна больш падтрымліваць гэтыя суб'екты, а таксама падтрымліваць Літву. Гэта тое, што мы можам рабіць.
У нашым першым інтэрв'ю ў Варшаве у нашай студыі я пытаў вас пра Святлану Ціханаўскую, і вы тады сказалі, што яна ёсць лідар. Я дапытваў вас, толькі лідар? Нешта змянілася? Кім з'яўляецца Святлана Ціханаўская на дадзены момант? Svetlana Tikhanovskaya is the leader of the Democratic movement. There's no question about it. And the authority Святлана Ціханаўская лідар дэмакратычнага руху, і тут няма пытання. Аўтарытэт, які яна атрымала, калі сабрала столькі прыхільнікаў у часе прэзідэнцкай кампаніі, заслужыла высокі давер з боку беларускіх выбарнікаў мінулым летам і бесперапынна працавала ў часе кампаніі і выбараў, каб спраўдзіць надзеі і чаканні беларусаў. Гэта тое, што мы ў ёй бачым. Мы пачулі шмат разоў у Вашынгтоне, што яна абраны прэзідэнт. Вы згодныя? I think we are never going to know the real vote count from last summer. And that is just one more way. Я мяркую, што мы ніколі не даведаемся сапраўдных вынікаў выбараў мінулага лета. Гэта быў толькі адзін са шляхоў, які беларусы, беларускія выбарнікі мінулым летам абралі. Бо мы не ведаем, якой была колькасць галасоў. Але я ведаю, што мноства людзей зрабілі розныя аналізы падліку галасоў. І існуе пашыранае меркаванне, што яна сапраўды перамагла на выбарах мінулага лета. Але ж калі быць да канца шчырымі, мы мусім прызнаць, што даведацца няма як. Часам мы чуем такія галасы, што Святлана Ціханаўская – гэта крамлёўскі праект, каб паглынуць Беларусь, каб дапамагчы ў паглынанні Беларусі. Што вы думаеце пра гэта? Прабачце, як? Святлана Ціханаўская просіць увесці санкцыі, а гэта правакуе паглынанне Беларусі Расіяй. What I would say on this question is, the question of Belarus's sovereignty and independence is one that is of particular importance. It is important to the stability of the region. It is important to the security of Europe. Я хочу адказаць, што пытанне Беларусі ў суверэннасці і незалежнасці. І гэта асабліва важна. Гэта важна для стабільнасці ў рэгіёне, гэта важна для бяспекі Еўропы, і гэта важна для Злучаных Штатаў. Беларусь суверэнная і незалежная. Гэта тое, што мы бачым з 1991 года. А вось за апошнія 27 гадоў падчас кіравання Александра Лукашэнкі мы бачым, як ён толькі ўзмацняў залежнасць Беларусі ад Расіі ў самых розных галінах. І перад беларусамі стаіць пытанне, як шмат у іх суверэннасці. Наколькі залежнымі яны хочуць быць ад Расіі? Існуюць непазбежныя сувязі. Дзве пары дзвярэй паміж двума народамі. І, як я чула, існуе шмат тых, хто хоча працягваць такія істотныя сувязі з Расіяй. Але таксама я чула пра іншых, якія хочуць блізкіх і моцных зносінаў з іншымі суседзямі. А таму пытанне незалежнасці – гэта па-сапраўднаму цэнтральнае пытанне, за якім мы мусім сачыць вельмі пільна. And so the question of independence is very much one that we need to follow closely. Святлана Тихановская told that you are big friend of Belarus. Святлана Ціханаўская сказала, што вы з'яўляецеся вялікім сябрам Беларусі, і я бачу вас на ўсіх гэтых сустрэчах. Вы больш, чымся амбасадар, вы ўжо маеце нешта большае, чымся палітычныя дачыненні. Вы ўжо сталі сябрамі? Honestly, I think that Madam Tikhanovskaya is so focused on what she does. She is. Я лічу, што спадарыня Ціхановская так сканцэнтраваная на тым, што яна робіць. Яна, калі шчыра, яна ясна, што я хачу думаць пра яе як пра асобу, якая прадстаўляе беларусаў. І гарантавана Злучаныя Штаты хочуць быць сябрамі з Беларуссю. І мяркую, гэта сапраўднае сяброўства. І я прызнаю, што той, хто працуе 24 гадзіны і 7 дзён на тыдзень, мае іншы погляд на сяброўства. Гэта не тэма для забавы. Яно можа быць адсунутае ў будучыню, калі адбудзецца змена ўлады ў Беларусі. Спадарыня амбасадар, напрыканцы я папрасіў бы ўжо традыцыйна звярнуцца да беларусаў. Thank you. I appreciate that. I hope for the people of Belarus they will understand this visit. They will understand that
Дзякую, я вельмі цаню гэта і маю надзею, што людзі ў Беларусі зразумеюць гэты візіт. Яны разумеюць, што людзі ў Злучаных Штатах, кіраўніцтва Злучаных Штатаў працягваюць падтрыманне гэтай справы, працягваюць падтрыманне вашых намаганняў быць пачутымі. Злучаныя Штаты не маюць амбіцыяў уплываць на справядлівыя і свабодныя выбары. Мы маем надзею, што людзі могуць сабрацца разам дзеля дыялогу, што палітычныя вязні могуць быць вызваленыя. Бо няма шляху наперад, пакуль столькі людзей за кратамі, столькі людзей у вымушаным выгнанні. І мы спадзяёмся на будучыню, калі правы чалавека будуць шанавацца ў Беларусі. І я спадзяюся, што народ Беларусі, які гэта ўбачыць, зразумее глыбіню падтрымання з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Дзякуй вялікі, спадарыня амбасадар, дзякуй за ваш час. Дзякую. Спадарыня амбасадар ЗША ў Беларусі Джулі Фішер. Вялікі Сергей за тое, што палову сённяшняе выданне адпрацаваў фактычна за мяне з Нью-Йорку ў жывую для вас, шаноўныя гледачы, калі вы яшчэ не зразумелі, гэта было у прамым эфіры злучэння з Сергеем, па сутнасці ён стаўся сувядоўцам сённяшняга стрыму. Што ж, а мы вяртаемся ў Беларусь, дзе на гэтым тыдні рэжым Александра Лукашенка адважыўся на татальную зачыстку грамадзянскай супольнасці. Толькі паслухайце пералік частку тых арганізацый, якія ліквідавалі на гэтым тыдні. Гэта праект імёны, журналісцкае аб'яднанне прэс-клуб, праваабарончы цэнтр Human Константа, цэнтр развіцця інфармацыі, цэнтр экалагічных рашэнняў, офіс еўрапейскай экспертызы камунікацыі, еўрапейскі моладзевы парламент, пен-цэнтр. Ну, працягваць можна вельмі доўга, бо гэта амаль паўсотні арганізацый. Сярод ліквідаваных таксама цэнтр еўрапейскі дыялог, які узначальвае палітык Анатоль Лябедзька. Уласна з ім мы паразмаўляем. Спадар Анатоль, добрый вечар. Вечар добрый. Спадар Анатоль, вы ў беларускай палітыцы і грамадзянскай супольнасці ўжо так даўно, што памятаеце іншы разгром неўрадавых арганізацыяў, які быў на пачатку 2000-х. І вось калі вы сабе яго прыгадаеце, то чым адрозніваецца пагром 2021 ад пагрому 2001? Ну, ведаеце, пагром гэта і ёсць пагром з нейкімі негатыўнымі наступствамі для людзей, для грамадства, для краіны. Так што я б не выміраў бы адсоткамі, калі было горш тады ці цяпер. Просто мы паўтараем чарговы раз негатыўны сцэнар развіцця Беларусі. Ну, а калі аналізаваць сітуацыю, то іншага і чакаць нельга ад людзей і тады, і цяпер, калі яны рэалізоўваюць стратэгію гвалту і кайданкоў. Калі вось такая стратэгія, то ёсць попыт на пагромы. І зараз вось мы зноў выйшлі на той прамежак часу, калі попыт на гэта асабліва востры. А як вы думаеце, прычыны у гэтага такого татальнай зачысткі тады і зараз? Яны тыя ж самыя ці ўсё ж такі крыху розныя? Ну, конечно, пасля таго пагрому ўсё ж такі быў іншы перыяд часу, там была і палітычная адліга, і спроба многіх арганізацый грамадзянскай супольнасці размаўляць з дзяржавай, рабіць прапановы, і многія ініцыятывы яны ўсё ж такі арыентаваліся на нейкі канфармізм і спробу знайсці пагадненне, паразуменне з беларускімі уладамі. Гэта было пасля таго пагрому. Пасля гэтага пагрому, я думаю, што разлікі на тое, што можна размаўляць з тымі, хто рэалізуе стратэгію гвалту і кайданкоў, ну, яна практычна зводзіць да нуля ўсякія намаганні. Я думаю, што зараз пасля гэтага пагрому значна менш будзе нейкіх чаканняў ад гэтай улады. Наадварот, вось пасля гэтага пагрому людзі будуць займаць больш такую рашучую пазіцыю ў ацэнцы таго, што робіць беларускі рэжым і што трэба рабіць насуперак яго стратэгіі. Ведаеце, ваша арганізацыя носіць назву, насіла назву «Еўрапейскі дыялог». Тут логіку ўладаў можна зразумець. Ніякага дыялогу з Еўропай зараз няма, і ён не прадбачыцца. Магчыма, таму яны падумалі, што такія арганізацыі з такімі назвамі можна ліквідаваць, але ўсё ж такі большасць з гэтай паўсотні арганізацыяў не займалася ніякімі палітычнымі ці нават акаляпалітычнымі справамі. Культура, экалогія, дапамога людзям з інваліднасцю,
беларусю ці снідам ці рэсацыялізацыя людзей. Чаму адбылася ліквідацыя і гэтых арганізацыяў? Справа, конечно ж, не у назве, а у тым, што рабілі гэтыя арганізацыі. І іх дзейнасць была скіравана на тое, каб ствараць грамадзянскую супольнасць у Беларусі. І пытанне, праблема для улады ў тым, што яны зараз імкнуцца да татальнага кантролю. А вось арганізацыі, якія вы пералічылі, якія былі ліквідаваны, яны знаходзіліся пад пэўным прававым кантролем з боку дзяржавы. Гэта былі іх правілы, гэта былі іх працэдуры, у межах якіх мусілі дзейнічаць усе арганізацыі, у тым ліку і цэнтр еўрапейскі дыялог. Але гэта быў частковы кантроль. Яны не маглі навязаць гэтым структурам, гэтым арганізацыям, каб яны ухвальвалі тое, што робіць беларуская ўлада. Альбо рабілі нешта реалізовалі на практыцы, што было б скіравана на прамую падтрымку улады. Вось адсутнасць контроля гэта ёсць праблема для сённяшняй улады. У іх уяўленні, калі яны ліквідуюць гэтыя арганізацыі, то знікне і праблема. Гэта тупіковы шлях, таму што трэба ўжо ісці тады далей, трэба проста ліквідаваць гэтых людзей, бо калі застаюцца людзі, то застаецца і праблема. Я думаю, што гэта не самае лепшае і правільнае рашэнне, якое было прынята беларускім рэжымам. Я сказаў пра пэўны прававы кантроль, які быў з боку дзяржавы. Зараз людзі нікуды не зніклі, яны застаюцца ці ў Беларусі, ці за межамі Беларусі. Яны будуць працягваць так ці інакш сваю грамадзянскую дзейнасць. Але яна будзе абсалютна не пад кантролем беларускага рэжыму. І я думаю, гэта будзе ўсё ж такі праблема. Яшчэ адна матывацыя, навошта ліквідаваць арганізацыі. Я думаю, што ёсць такая палахлівасць перад правядзеннем якіх глобальных такіх праектаў, напрыклад, як рэферэндум ці правядзенне мясцовай выбарчай кампаніі. Бо ўсе гэтыя арганізацыі гэта пэўная грамадзянская актыўнасць. Яны стаўку робяць на падрыхтоўку чалавека свабоднага, незалежнага, які арыентуецца на еўрапейскія каштоўнасці. І гэта праблема. І, канешне, праводзіць вось такія вялікія маштабныя кампаніі, калі ёсць гэтыя арганізацыі, яны зарэгістраваны, яны могуць нешта рабіць, гэта палохае беларускія ўлады. Я думаю, таксама зацікаўлены ў зачыстцы і Крэмль, які лічыць, што калі зачысціць грамадзянскую супольнасць, якая арыентавана на еўраатлантычныя каштоўнасці, то сюды можна расаду раскідаць пра расійскіх арганізацый, і я думаю, што Крэмль будзе зацікаўлены ў бліжэйшы час вось якраз пасадзіць такія арганізацыі, структуры ў Беларусі на месцы зачышчаных, ліквідаваных арганізацый. На гэтым мы паставім кропку ў нашай размове, хоць кропка гэта такая даволі неаптымістычная. Дзякую вам вялікі. Анатоль Лябедзька, старшыня ліквідаванага цэнтру «Еўрапейскі дыялог», быў з намі на сувязі. Мы ж працягваем. Сярод паўсотні з ліквідаваных неўрадавых арганізацый было шмат тых, якія дапамагалі неабароненым слаям беларускага грамадства, часта ў супрацы нават з дзяржаўнымі органамі, міністэрствамі. Напрыклад, асацыяцыя некамерцыйных арганізацыяў для супрацьдзеяння эпідэміі ВІЧ-СНІД у Беларусі, Белсетка, Антыснід. Мы попросили прокомментовать ликвидацию установу яе выканаўчага дырэктара Олега Яромина. Понять причины нам очень сложно. Почему наша ассоциация оказалась в этом списке? У нас было много проектов, которые, скажем так, действительно они были социально значимы, и совместно, то есть нашими партнерами были структуры Министерства здравоохранения и Министерства внутренних дел по вопросам ресоциализации людей, вышедших из мест лишения свободы. Да, возможно, потому что мы регулярно реализовывали проекты иностранной безвозмездной помощи, международной технической помощи. Я думаю, что просто это идет как месть за 4-й пакет санкций, потому что господин Маккей предупреждал, что будет нанесен удар по гражданскому обществу, если будет 4-й пакет санкций. И, наверное, вот по этому поводу и началась эта месть, вот этот список с 50 организаций, из которых не только наши, но и ряд других есть ассоциаций, которые не организации учреждений, которые были социально ориентированные, помогали больше в вопросах решения социальных проблем государства. Но вот истинные причины, к сожалению, я не знаю.
это или почему именно Белсеть оказалась в этом списке. Узнали мы из регистра, как узнали и большинство организаций, о том, что решение Минского горисполкома, ассоциация у нас зарегистрирована Минским городским исполнительным комитетом, от 22 июля начата процедура ликвидации нашей ассоциации. И мы сейчас ничего не знаем, только эта новость, мы не знаем, как эта процедура будет проходить, потому что у нас есть проекты, которые зарегистрированы как иностранная безвозмездная помощь, которую мы сейчас реализуем. То есть мы уже начали возврат денег донорам, сделали пока еще в то время, пока успели, чтобы были счета рабочие. И как дальше эта процедура будет проходить, честно говоря, не знаю, не сталкивался никогда с этим. На сувязі з нами Ганна Красуліна, пресовая сакратарка Святланы Тихановской. Спадарня Ганна, добрый вечер. Добрый вечер. Ведаеце, вось рэжым б'е па інфраструктуры грамадзянскай супольнасці, і гэтая грамадзянская супольнасць, гэтай арганізацыі, яны ніколі асабліва і не падтрымлівалі гэты рэжым, хаця б таму, што для іх, для любой нармальнай грамадзянскай супольнасці, каштоўнасці дэмакратыі, правоў чалавека, яны заўсёды былі на вышыні, а значыцца, яны не маглі б падтрымліваць аўтарытарны ці дыктатарскі рэжым. І гэтыя арганізацыі, гэтая грамадзянская супольнасць у вялікай ступені магла быць падтрымкай, напрыклад, прыхільнікам пераменаў унутры Беларусі, а то бок, напрыклад, таксама Святлане Тихановскай. Бо ў рэжыма ёсць свой рэсурс адміністратыўны, гэта сілавікі, гэта настаўнікі, тыя, хто на кантракце і залежны ад гэтых уладаў. Ці вы ўспрымаеце гэтую атаку як атаку, уласна, на сябе, на свае магчымасці таксама? Мы воспринимаем это как атаку на белорусское общество, на белорусский народ, потому что вот эти организации неправительственные, так называемый третий сектор, они обеспечивали, как вам сказать, отвечали на те запросы общества, на которые не успевало, никуда не доходили руки государства. Это касалось как экологических всяческих программ, это касалось помощи, скажем, женщинам, пострадавшим от насилия, лицам, пострадавшим от насилия. Это касалось, не знаю, там всяких шелтеров разного рода и для собак и кошек, и для чего угодно. То есть, по сути дела, это всегда были организации, которые занимались тем, на что не хватало ресурсов государства. Это означает, что сейчас, когда вот произошел этот удар, уничтожение этих обществ, запрос у людей все равно остается на вот эти вот там, не знаю, офис по правам людей с инвалидностью, например, да, людям нужна все равно эта помощь. То есть получается, что люди еще меньше будут получать вот этих вот услуг, скажем, да. То есть это удар по всему народу, это раз. Провисает вот этот весь сектор, это два. И это означает, что недовольство, в принципе, у людей будет расти не только у самих организаций, но эти организации, я же говорю, они обеспечивали какое-то покрывание каких-то вот запросов людей. Это означает, что эти запросы будут не выполнены, значит, это недовольство людей, не только, я говорю, тех, кто пользовался услугами. Кстати говоря, огромное количество людей даже не знает, что оно пользуется услугами там каких-то экологических или экспертных организаций, когда это все воплощается в жизнь. Так вот, это удар по белорусскому народу, раз. И с другой стороны, я вам скажу так, огромное количество организаций работали и без регистрации. И сейчас наступит такая ситуация, когда эти организации они никуда не денутся. Они все равно будут удовлетворять запросы людей, но только они станут работать в тени, скажем так. Государство пытается контролировать, но выбирает такой нецивилизованный способ, как закрыть. То есть, по сути дела, оно загоняет в тень. Контроль государства будет еще более сложным и практически недостижимым. Более того, людей, которые контролировали бы еще весь третий сектор, у государства не хватает. Это означает, что, по сути, оно просто нажило себе еще очень большую группу, скажем так, серьезных врагов. Тех, кто не просто не поддерживал это государство, а тех, кто понимает, что в таком государстве дела не пойдут. Такую власть надо менять.
Але ведаеце, ўсё роўна з падполля магчымасці, канешне, рабіць якасна сваю працу на карысць беларускага грамадства ўсё ж такі абмежавана. І таму што можна супрацьпаставіць вось у гэтай сітуацыі? Ці ўвогуле ёсць сёння нейкія магчымасці, каб кампенсаваць атаку вось такую на грамадзянскую супольнасць з боку рэжыму Лукашэнкі? Ну вот смотрите. Вот как раз еще раз к вот этому моменту. Если раньше третий сектор, как правило, мы часто сталкивались с ситуацией, когда они говорили: ребята, вы занимаетесь политикой, это достаточно опасно, занимайтесь, но мы, как третий сектор, как неправительственные организации, мы абсолютно решаем вопросы людей, поэтому мы абсолютно, скажем так, не политически не включены, и мы сумеем работать и с этой властью тоже. Сейчас все они поняли, что вот это вот вопрос «мы вне политики» не работает. Не работает «мы вне политики». Это означает, что сейчас пришли за организациями неправительственными, следующие придут за ИПшниками, после этого просто придут, я не знаю, в детские группы по интересам. Это вот сейчас мы все осознаем, что политика пришла к каждому, она пришла просто в каждую дверь стучиться, и поэтому компенсировать просто, как вам сказать, а как ты компенсируешь, если регистрации люди лишены, значит, они будут сейчас лишены техники, они будут лишены помещений. Понятно, что сами люди останутся и будут помогать, но это будет на уровне солидарности. В меньшей степени это будет организовано. То есть помощь, конечно, в прежнем вот объеме она оказываться не будет. Помогать люди будут, солидарность, конечно, будет работать, но на самом деле нам с вами нужно думать о том, чтобы реально присоединяться к тем инициативам, которые решат кардинально этот вопрос. Решать вопрос нужно в консерватории что-то подправить. То есть вполне конкретно. Сейчас мы создаем вот движение «Рабочий рух», которое все больше и больше рабочих объединяет, которые готовятся к забастовке. Так вот, как бы не хотелось нам ее в августе, не хотелось нам ее в ноябре, но, скорее всего, не обойдется без забастовки, так что готовимся и записываемся в план перемога для того, чтобы понимать, где наши те 2 метра, метр, который мы должны с вами занять в тот момент, когда это будет решаться судьба страны. Все-таки придется нам это решать с вами. Спадарня Ганна, дзякуй вялікі за размову. Прэсавая сакратарка Святлана Ціхановская, Ганна Красуліна была маёй суразмоўцай. Вось спадарня Ганна таксама ўзгадала пра тое, што наступныя могуць быць іпэшнікі. І якраз на гэтым тыдні нагадаю, што Александр Лукашенко даваў загад пра тое, каб разабрацца з імі. Так што вельмі імаверна, што неўзабаве пабачым наступную групу, якую будзе граміць рэжым Александра Лукашэнкі. Дарэчы, сярод ліквідаваных арганізацыяў і можа знайсціся пэн-цэнтр. Мін'юст перадаў у Верхоўны суд пазоў аб ліквідацыі гэтай арганізацыі. У мінулую сераду па юрыдычным адрасе аб'яднання літаратараў адбыўся ператрус, як і ў шэрагу іншых неўрадавых арганізацый у Беларусі. Сваім стаўленнем да гэтага падзяліўся другі намеснік старшыні беларускага пэн-цэнтру Андрэй Хаданович. Давайте паслухаем. До нас пришли на юридичный адрес, где наши супрацоўнікі не знаходятся. Тому потерпела, скажем так, невинная организация по гэтым адресе. Наколькі мне вядома, высунуты некалькі абвінавачанняў, усе яны абсурдныя і досыць лёгка адводзяцца. Тым больш, што такая сур'ёзная кантора, як адвакацкае бюро Паравой і Салей погодились представлять наши интересы. Адзінае, что я не был бы таким оптимистом, бо, на жаль, у нас ничего сегодня не вымирается логикой и розумом. Это сыходзячы з логікі і розуму. Абвінавачанні выглядаюць абсурднымі. А калі зверху зададзены загад любою ценой спыніць дзейнасць, то я думаю, яна спыненая будзе, незалежна ад таго, як прафесійна будуць дзейнічаць адвакаты і незалежна ад таго, як абсурдна будуць выглядаць абвінавачанні. Тому як бы мы готовы до розных варыянтаў, готовы до горшых, хоць заўсёды
верым у лепшае і не губляем аптымізм. Але ну, усе мы разумеем, што уступілі ў перыяд, калі нелёгка, калі балюча, калі кожны дзень адмоўныя, негатыўныя, страшныя, часам проста жахлівыя навіны, ну, нам давядзецца гэта перацярпець. Я веру, што сама жорсткасць і брутальнасць гэта знак нейкага надыходу агонь. Калісьці на Беларусьфільме рабілі добрыя дзіцячыя фільмы. Я з дзяцінства памятаю пра чырвонага каптурка, да, про красную шапочку. Вот там был там было маленькое дитя, якое любило отдавать загады, да, и коли героиня заупартилась, дитя закричало: а я сейчас прикажу, тебя излупят плетками, и ты залюбишь меня как миленькая. Мне здаецца, вот беларускі рэжым зараз нагадвае такое смяротна пакрыўджанае дзіця, якога пакрыўдзілі у песочніцы. Вось толькі механізмы, на жаль, тэрору, рэпрэсій у гэтага пакрыўджанага дзіцяці не дзіцячыя. Таму і выпрабаванні на беларускае грамадства на нас усіх кладуцца не дзіцячыя. Да мяне ў студыі далучыўся Артём Праскаловіч з Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Добры вечар. Добрый вечар. А таксама былы юрыст у адміністрацыі прэзідэнта. Дакладна ўсё кажу. Разам абмяркуем, таму што на гэтым тыдні была апублікаваная новы праект канстытуцыі, якую магчыма прымуць у Беларусі. Тое абяцаная канстытуцыйная рэформа праз Александра Лукашэнку. І першае пытанне: ці вы лічыце вось той праект, які быў апублікаваны, рэальным? Тое, што вы побачили? С большой долей вероятности нет, потому что опыт работы в государственном аппарате и, в принципе, классических игр Лукашенко показывает, что, наверное, будет выбрана стандартная схема. Это так называемый пробный шар, который уже обсудили эксперты. Опубликован он не в официальных источниках, никаких официальных заявлений о том, что именно этот проект будет внесен на рассмотрение Лукашенко, нету. Соответственно, были только заявления о том, что будет общественное обсуждение. Опять же, доходит информация инсайдерская о том, что народное обсуждение будет такое, как надо, народное обсуждение, в результате чего она будет доработана с учетом вот тех каких-то, скажем так, отзывов, откликов, которые сейчас возникают. Потому что проект не реализует задачи, стоящие не перед Лукашенко в сегодняшней ситуации, не те, которые он формулировал. Обеспечить ему, скажем так, отступление с позиции президента. Але вось гэтае лідарства, вось гэты усебеларускі народны сход, які прапануецца там, ці гэта не ёсць вось гэтая форма, старшынёй там таксама будзе вось гэты прэзідыум, у якім ён бы мог стацца старшынёй, гэтаму усебеларускаму народнаму сходу даюцца вялікія паўнамоцтвы, і Александр Лукашенко туды заходзіць. Чаму вось такі варыянт вы не лічыце реальным? Ну, поскольку, проанализировав текст, опять же, со мной согласятся ряд коллег, которые уже высказались на этот счет, ВНСу, так называемому, Всебелорусскому народному собранию, не дали каких-то исключительных полномочий, особенно в плане неких сдержек и противовесов в отношении персоны президента. Он продолжает сохранять абсолютно все функции для суперпрезидентской республики, тоталитарного, авторитарного режима. Единственная функция, которая может воздействовать, это объявление импичмента, но этому должно предшествовать одобрение вопроса в двух палатах и вынесение заключения Конституционного суда. То есть процедура усложнилась. Если раньше был один этап, то теперь этапов стало 3. Соответственно, никаких реальных рычагов власти, кроме утверждения там, программ социально-экономического развития, наказов органам власти, у ВНС не появляется. При этом у президента остаются все рычаги влияния, в том числе на президиум и на
на председателя президиума. Только если это будет некая договоренность, но Лукашенко это не тот человек, который верит в договоренности, поскольку прекрасно умеет их нарушать. Максим, тут з вами пагаджуся. Тут сапраўды трэба было б нашим гледачам сказаць, што экспертская супольнасць, калі вы не сочыце, беларуская падзялілася. Адны меркуюць, што гэты праект вельмі рэальны. Частка экспертаў лічыць, што, магчыма, гэта толькі пробны варыянт і ён не зусім будзе ў такой форме прыняты. Дарэчы, акрамя спадара Артёма, так лічыць таксама палітолог Павел Усаў. Давайте паслухаем, чаму ён мяркуе, што апублікаваны праект гэта не той варыянт, на які пагодзіцца Александр Лукашенко. У тым выглядзе, у якім якраз прапанаваная была Канстытуцыя, она абсалютна не адпавядае ані чаканням, ані патрэбам Лукашенко, бо адной з таких ягоных мараў, унутраных матывацый, гэта ўсё ж таки зрабіць свайго сына, перш за ўсё мы маем на ўвазе Мікалая прэзідэнтам. І дзеля гэтага, напрыклад, павышаць прэзідэнцкі векавы цэнз да 40 год з 35 гэта не адпавядае якраз таки тым патрабаванням, якія ёсць у Лукашенка. На такой магчымасці дачакацца 40-годдзя Мікалая Лукашенка не будзе. Гэта хутчэй усе гэтыя дэкларацыі маюць выключна маніпулятыўны характар, бо незразумелы, напрыклад, акрамя пэўных аспектаў з абмежаваннямі, 2 тэрмінамі, там ёсць сур'ёзныя інстытуцыянальныя змены, уводзяцца як дадатковы інстытут, вышэйшы орган улады, усеагульны народны сход, таксама Рада бяспекі, і тут просто блытаніна з кампетэнцыямі, бо напісанае ў пэўных артыкулах тое, што ВНС мае, рашэнні ВНС маюць абавязковы характар для ўсіх галінаў улады, то бок нават прэзідэнцкая, парламенцкая, што фактычна уваходзіць у канфлікт, у канфрантацыю з іншымі сегментамі улады, і гэта будзе несці абсалютную унутранае непаразуменне і збольшага дэстабілізацыю. Спадар Артём, нагадаю нашим гледачам, Артём Праскалович з Народнага антыкрызіснага ўправлення, таксама былы юрыст адміністрацыі прэзідэнта з намі ў студыі. Абмяркоўваем новыя праекты Канстытуцыі, якія прапануе рэжым Александра Лукашэнкі. Вось Лукашенко абяцаў беларусам канстытуцыйную рэформу. Праекты розныя, гучыць таксама розных варыянтаў вельмі шмат з таго боку, але ўсе яны не выклікаюць нейкага аптымізму прыхільнікаў пераменаў. У тым ліку я кажу пра НАУ, пра офіс Ціханаўскай. Чаму? Вось жа ёсць гэтая канстытуцыйная рэформа, што не падабаецца? Потому что она не является реформой. Ведь остается суперпрезидентская республика, никакие полномочия не передаются. В первую очередь президент продолжает назначать судей всех, соответственно, судебная система остается абсолютно подчиненной, возможности сместить президента с должности не появляется, значит, уполномоченного по правам человека назначает президент, соответственно, уполномоченный будет работать в тех рамках, которые ему очертят. Никаких перспектив для изменения, для построения гражданского общества, для демократизации процессов, идущих в Беларуси, этот проект не предусматривает. То, что преподносится людям как благо, возврат ограничений по 2 президентским срокам, знаете, вернуть украденное через 15 лет, это, конечно, очень большая заслуга. Больше этот проект действенных мер, на мой взгляд, не предусматривает. Косметический ремонт очень неудачный, на реформу это точно не похоже. Видите, вось нам зараз скажут, нават наши комментаторы, нас глядят, дарэчы, не толькі прыхільнікі пераменаў. Я бачу, што нас глядяць таксама і прыхільнікі Александра Лукашэнкі, якія пакідаюць каментары, яны кажуць, перш за ўсё, іх крытыка. Вось вы там вельмі шмат размаўляеце, але што вы прапануеце? Ёсць нейкая прапанова, альтэрнатыва таму, што прапануе рэжым? Несомненно, есть проект, который разрабатывается с 2019 года. Общественная конституционная комиссия под руководством Анатолия Лебедько. К его разработке привлекались все желающие, во-первых. Во-вторых, международные эксперты и специалисты именно в
сфере конституционного строительства, заключения Венецианской комиссии получались предварительные какие-то оценки. Он уже прошел в марте этого года первый круг общественных обсуждений. Сейчас он вынесен на второй круг общественных обсуждений для того, чтобы максимально вовлечь белорусов в написание народной конституции на основе того проекта, который подготовил Анатолий Либейский, будем упрощать. Мы призываем всех, во-первых, отправлять обращение в Конституционную комиссию, в любые другие государственные органы, которые белорусы сочтут необходимым, о том, что они хотят видеть на референдуме альтернативного кандидата, а не только одного кандидата от режима. Пусть на референдуме будет две конституции и будет честный выбор у белорусов. Але дзе можна азнаёміцца з гэтым? Вы кажаце, гэта проект спадара Анатолия Лебедька, які, дарэчы, у нас быў у эфире, але дзе можна гэта побачыць? В поддержку этого проекта и в его доработку, для того, чтобы все белорусы могли написать самостоятельно ту конституцию, по которой будут жить и развивать страну. Начата кампания «Народная конституция» сообществом «Честные люди». Она поддержана НАУ, поддержана Координационным советом, поддержана офисом Светланы Тихановской, на сайте Конституции онлайн, на сайте народная.ком, в чат-ботах, во всех соцсетях названных мной организаций можно найти достаточно информации про этот проект и все события, которые происходят вокруг него. Дзякуй вялікі. Вось так, шановныя каментатары, якія пішаце нам каментары на Ютубе. Я зараз таксама іх чытаў пра тое, што няма ніякай альтэрнатывы. Калі ласка, заходзьце, можаце азнаёміцца, нават унесці туды свае прапановы. Не ведаеце, вы можаце унесці свае прапановы у праект прапанаванай рэжыма. Артём Праскаловіч з Народнага антыкрызіснага ўправлення быў маім госцем. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. На гэтым мы будзем скончваць наш стрым, але вы, калі ласка, заставайцеся з Белсатам. Заўтра з вами побачимся у праграме Белсат Зум, але заклікаю таксама глядзець на Ютубе наши іншыя выданні, аб'ектыў, а таксама іншыя праграмы і расследаванні, подписываться на нас у сацыяльныя сеткі і ў Тэлеграме, там заўсёды самыя апошнія і аператыўныя навіны. З вами быў Ігор Кулей і побачимся ў новых выданнях.